Прывітанне, даражэнькі. Варшаўскі раён Бімова паходзіць ад назвы фартыфікацыі, якую ведаюць гісторыі як форт Бёма. Зараз пра яго раскажу. Будаўніцтва велізарнай фартыфікацыі вялося ў сярэдзіне 19 стагоддзя ў складзе цэлага кола фортаў вакол варшаўскай цытадэлі. Форт П, менавіта так ён першапачаткова называўся, складаўся з земляных валоў, воднага рва і пабудоў з цэглы, якія схаваны пад напластаваннямі глебы. Ён выкарыстоўваўся ў часы расійскай імперыі як склад узбраення, і выконваў свае функцыі амаль што да 1970-х гадоў. Пасля 1918 года аднаўлення незалежнасці польскай дзяржавы форт Парысу быў пераназваны ў гонар Юзефа Бёма, генерала, пісьменніка, ваеннага інжынера, дзеяча польскай эміграцыі. Цяпер форт Бёма – рэкрэацыйная тэрыторыя. Па воднаму каналу можна паплаваць на байдарках, дарэчы, бясплатна. Сама тэрыторыя пераўтворана, па сутнасці, у гарадскі парк, дзе знойдзецца месца і для барбекю, і для актыўнасцяў з дзецьмі. Дзейнічаюць тут і грамадскія ўстановы, спартыўныя пляцоўкі, а з гэтага года і біяцэнатычная пляцоўка. У форце Бёма захаваліся і цагляныя пабудовы, многія з якіх на паверхні цэглы утрымоўваюць надпісы 100-гадовай даўніны. Сам форт з'яўляецца сведкам і нават захавальнікам гісторыі Польшчы, і пра гэта не забываць нагадваць не толькі інфармацыйныя таблічкі, але і розныя гістарычныя фестывалі, якія перыядычна тут праводзяцца. Спадабалася? Стаўце лайкі і падпісвайцеся на мой канал. А таксама прымай ахвяраванне на каву.